Адразу некалькі замежных прыхільнікаў Лукашэнкі атрымалі ў Беларусі непрыемныя сюрпрызы. Расіянка Ганна Трошына пераехала ў Слонім і хвалілася ў тыктоку, як добра жывецца ў Беларусі. Але ж нечакана яна сутыкнулася з сюрпрызамі мясцовых законаў, бо для Беларусі расійская ІП Трошынай нічога не вартая, і ўлады прызналі жанчыну дармаедкай. У другой гісторыі зацятага прыхільніка Лукашэнкі не пусцілі ў Беларусь і забаранілі яму ўезд на паўгода. Гаворка пра блогера Назіра Яўлоева, які мае расійскае грамадзянства, падобна жыве ў Германіі і вядзе блог у тыктоку, на які падпісана больш за 400 000 чалавек. Прычым гэты персанаж шчыра любіць Лукашэнку, ухваляе ўсе яго дзеянні і лічыць яго узорным прыкладам лідара і кіраўніка. Але ж цяпер мужчына запісвае звароты да свайго куміра з просьбай дапамагчы, бо калі блогер ехаў з Польшчы ў Беларусь, падобна каб трапіць у Расію, то атрымаў адварот-паварот. Сілавікі так любімага ім Лукашэнкі знялі ў Яўлоева адбіткі пальцаў, трохі памурыжылі на мяжы, а затым без тлумачэнняў паставілі забарону на ўезд ажно да верасня. У выніку блогер піліць новыя відэа, дзе слёзна просіць Лукашэнку разабрацца ў сітуацыі.